Раз. День добрий, шановні сябри, шановні жихари Любенщини. І Мінщини, і москвичі. Сапраўды вельмі прыемна сёння быць на вашым свяце. Мы, беларусы, Прыбайкалле. Гэта 6000 километров ад Мінска. Кажуць, ад Мінска до Лондона 3000 километров, так вось ад Мінска до Иркутска 6. Але і там жывуць беларусы. Пересяліліся мы ў розныя гады. Цудоўна, молодец. Так вось, пересяліліся мы ў розныя гады, але ў асноўным вёскі беларускія былі там утвораны яшчэ ў сталыпінскі час, то есть з 1902 по 1912 годы. І там есть цэлыя вёскі, цэлыя паселішчы нас, беларусаў. З Віцебшчыны, з Міншчыны, з Гродненшчыны, з Гомельшчыны, з Магілёўшчыны, з усіх беларускіх наваколіц. Але ўсё ж таки там нараджались уже дзеці. Вось этот гурт Крывічы, гэта ўжо нашчадкі тых перасяленцаў, якія заснаваліся ў Сібіры, жывуць у Сібіры і лічаць сябе сібірякамі, але памятаюць, адкуль іх карані. І наш гурт Крывічы, ён спявае аўтэнтычныя спевы нашых прадзядоў, нашых прабабуль. Тыя спевы, якія прывезлі ў Сібір нашы продкі. Таму вітайце, каля ласка, гурт Крывічы. І яшчэ чакайце, прабачце, падарунак Дому культуры ад нашага гурта і ад нашых беларусаў Прыбайкалля. Наша газета «Маланка», наш такі буклетик, візітовачка, наш календарик. Ці то ёсць дырэктар Дома культуры у вас тут? А дзе ж яму? О, як хто б не пазнаў. Каля ласачка, вам падарунак наш. Так, можа, лістуйте, а калі будете ў Іркутску, заходзьце ў госці. Ручка впала.